Першая кніга Параліпаменон, раздзел 11. Дык сабраліся ўсе ізраільцы да Давіда ў Геброне і сказалі: «Мы ёсць косць твая і цела тваё. Ты таксама учора і пазаўчора, калі яшчэ Саул цараваў, быў тым, хто выводзіў Ізраэль і прыводзіў. Бо табе сказаў Господ Бог твой: ты будзеш пасвіць мой народ ізраільскі, ды ты будзеш кіраўніком над ім». Такім чынам, прыбылі да цара ў Геброн усе старэйшыны Ізраэля, і Давід заключыў з імі запавет у Геброне перад Господам. І намасцілі яго на цара над Ізраэлем паводле слова Господавага, якое сказаў праз Самуэля. Таксама пайшоў Давід з усім Ізраэлем на Єрусалім, званы Євус, бо жыхары тое зямлі былі Євусеі. І тыя, што жылі ў Євусе, сказалі Давіду: «Не ўвойдзеш сюды». Аднак Давід здабыў крэпасць Сіён, гэта значыць горад Давідаў, і сказаў: «Хто першы з усіх паразіць Євусеяў, той будзе кіраўніком і князем». Дык выступіў першым Йоаб, сын Сыруі, і стаў кіраўніком. А Давід абжыўся ў крэпасці, і ад таго была названа горадам Давіда. І пабудаваў ён горад навокал ад Мело аж да ваколіц. Йоаб жа аднавіў астатак горада. І Давід станавіўся штораз мацнейшым, і Господ магуцяў быў з ім. Гэта кіраўнікі адважных ваяроў Давіда, якія дапамаглі яму, каб ён стаяў царом над усім Ізраэлем па слове Господа, якое ён сказаў Ізраэлю. І такі лік храбрых Давіда. Езбаал, сын Гахамона, сын Гахаманітаў, кіраўнік ваяроў з 30. Ён падняў дзіду сваю на 300 чалавек, якіх паразіў адным махам. І па ім Эліязэр, сын Дадо Агагіта, які быў між 3 асілкаў. Быў ён з Давідам у Афездаміме, калі там філістынцы падрыхтаваліся да бою. А быў у той мясцовасці палетак, поўны ячменю, і людзі паўцякалі перад філістынцамі. Ён застаўся на сярэдзіне палетка і абараніў яго. І калі пабіў філістынцаў, Господ даў свайму народу вялікае збаўленне. А 3 з 30 сышлі да скалы, у якой быў Давід, да пячоры Адалам, у той час, калі філістынцы расклаліся лагерам у лагчыне Рэфаім. Тады Давід быў у крэпасці, і філістынцы стаялі ў Бэтлехеме. А Давід адчуваў смагу і сказаў: «О, хто б даў мне вады напіцца са студні, што ў Бэтлехеме каля брамы». Такім чынам, яны ўтрох прабраліся праз лагер філістынцаў і зачэрпнулі вады са студні ў Бэтлехеме, што каля брамы, і прынеслі Давіду напіцца. Давід не захацеў яе піць, але выліў яе ў ахвяру Господу, кажучы: «Сцеражы мяне, Божа мой, каб я гэтак паступіў і піў кроў мужоў гэтых, бо праз небяспеку для жыцця свайго прынеслі мне ваду, і дзеля гэтыя прычыны адмовіўся піць». Гэта выканалі 3 наймацнейшых. Таксама брат Йоаба Абісай. Ён быў кіраўніком 30, і ён падняў дзіду сваю супраць 300, якіх пазабіваў, і ён з гэтых 3 праславіўся. Паміж 30 ён у 2 разы праславіўся і быў іх кіраўніком. Але з тымі 3 не параўняўся. Баная, сын Йояды, чалавек найдужэйшы, які многа подзвігаў зрабіў, родам з Капсеэля. Ён забіў 2 сыноў Арыэля з Мааба. Ён таксама спусціўся і забіў і льва ў сярэдзіне вадаёма ў час завірухі. І ён забіў егіпцяніна, які быў ростам 5 локцяў і трымаў у руцэ дзіду, як навой кроснавы. Падышоў ён да яго з палкай і схапіў дзіду, якую ён трымаў рукой, і забіў яго уласнай дзідай. Гэта зрабіў Баная, сын Йояды, праслаўлены між 3 асілкаў. Між 30 першы, хоць з 3 не параўняўся, аднак паставіў яго Давід над сваімі ахоўнікамі. Далей самыя мужныя ў войску: Асаэль, брат Йоаба, і Эльханан, сын Дадо, з Бэтлехема. Сама Харадзіт, Эліка Харадзіт, Гелес Палаціт, Хіра, сын Акеса, Текуїта, Абіязер Анататіт.
Сабахай Гусатит, Илай Агагит, Магарай Нетафатит, Хелет сын Бааны Нетафатита, Ітай сын Рибая з Габи синов Бен'яміна, Баная Паратаніт, Гедей з ручаю Гааса, Абіель Арбатіт, Азмавет Бахориміт, Елія Саалбаніт, Асем Гезаніт, Йонатан, син Сами Арарит, Агіям, син Сахара Арарита, Еліпал, син Ура, Хефер Мехаратіт, Ахія Паланіт, Гесра Кармеліт, Наарай син Азбая, Йоель брат Натана, Мібагар син Агарая, Селек Аманеєць, Нагарай Баратіт, зброяносець Йоаба сина Сируї, Хіра Ятрей, Гареб Ятрей, Урия Хітей, Забад син Агалая, Адіна син Зізи Рубеніта, кіраўнік Рубенітаў, і з ім 30. Ханан син Маахі і Єзафат Матаніт, Озія Астаратіт, Сама і Єгіель, сини Гатама Араєрита, Ядігель син Семри і Йога, брат його, та Саїти, Елель Магуміт і Єрибай, і Йосая син Ельнема, і Єтма Маабіт, Еліель і Абед, і Ясіель з Соби.